з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Прывітанне і найлепшыя пажаданні камандам, што прыйшлі сёння ў студыю. Гэтых прыгожых, разумных хлопцаў і дзяўчат аб'яднала не толькі прафесійная дзейнасць, але і любоў да беларускага слова. Калі ласка, капітан Сяргей, вам першае слово. Наша команда мае назву «Бэмс». Что означает боевые, энергичные, молодые, симпатичные. Наш девиз «Добрая книга и родная мова» – вось у жыцці неблагая основа. А про нашу бібліятэку нам раскажа Ліля. Наша бібліятэка – адна з найстарэйшых у рэгіёне. У нас у бібліятэцы працуюць некалькі праектаў, якія будуць цікавыя людзям розных узрастоў. Скажите, Лиля, а что ж гэта за такая цудоўная библиотека? Наша библиотека называется Гомельская областная универсальная библиотека имя Ленина. Дякую вам, цудоўная команда «Бэмс». Ну, а теперь слово Александру, капитану другой команды. Мы команда Гомельского лясгаса, назва наша «Боровички». Ну, и одна лисичка. Цудоўна. Мы працуем в Гомельском лясгасе, займаемся тым, што глядзім, як расце лес, каб ён не балеў, каб рос здаровы, прыгожы і застаўся будучаму пакаленню. Гэта наш асноўны абавязак. Наш дэвіз – мы майстры сваёй справы. Паважаныя гульцы, абедзвюм камандам я жадаю перамогі і нагадваю, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Я пакідаю вам зямлю такой, якая ёсць, якую трачу і люблю, і на якой не госць, і толькі аб адным прашу – ідзіце на крыжы, каб роднай мовы весні шум усіх нас перажыў. Васіль Зуёнак. Прывітанне ўсім і ўдзельнікам нашай гульні віктарыны, і шаноўным тэлегледачам, і дзяўчатам, і хлапцам. Хочацца, каб і дзядулі і бабулі нас убачылі, пачулі. Гульцам зычу трапных адказаў, паасобку і ўсім разам. Перадачы поспеху ўдачы. Хай роднае слово звяніць, як песня Жаўрукова. Дякую вам вялікі, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна, зрэдку дзве літары у ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Такім чынам, пачынаем. Што гэта? Так, першым націснуў кнопку капітан каманды «Бэмс». Сяргей, хто будзе гаварыць? Мы лічым разам, што гэта жменя. І гэта правільны адказ, малайчына. Наступны слайд. І зноў Сяргей, зноў каманда «Бэмс». Хто будзе адказваць? Адкажа Вольга. Гэта відэлец. Вы маеце рацыю, Вольга. Наступны слайд. А вось тут Александр і 5 секунд на роздум у каманды «Боровички» ёсць. Што ж гэта за слова з 4 літар, калі ласка? Мы лічым, што гэта мапа. Гэта дакладны адказ, малайчына. Наступны слайд. Так, Сяргей. Вядома, гэта юнак. І гэта правільны адказ. Наступны слайд. Александр. Хто будзе адказваць? Адкажа Уладзімір. Калі ласка, Уладзімір. Мы лічым, што гэта кураня. Ваша праўда. І апошні слайд. І
Александр націснуў кнопку, каманда баравічкі, хто будзе адказваць? Адкажа наша лисичка Надея. Калі ласка, Надзея. Гэта спадніца. Бездакорна. Малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 6 і 6. І гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні, сказы з рускай мовы на беларускую. І рабіць гэта яны будуць паасобку. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Вольга і Надзея. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнне і сказ з рускай мовы на беларускую. Древесіна. Калі ласка, Надзея. Драўніна. І гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае заданне словазлучэння. Заботіцца о больном. Вось тут Вольга адкажа, калі ласка. Клапаціцца аб хворым. Залічана, падказвае наш эксперт. Лепш, вядома, сказаць клапаціцца пра хворага. Аднак не будзе памылкай сказаць аб хворым. І ўрэшце сказ. Больше замечаний нет. І зноў Вольга. Больш заўваг няма. Вы маеце рацыю. Спаборніцтвы для капітанаў. Сергей і Александр. Руку на кнопку. Ну а дзяўчаты, маральна падтрымайце сваіх капітанаў. Жалаба. Калі ласка, Сергей. Лічу, што гэта скарга. Гэта правільны адказ. Малайчына. Заведаваць аддзяленнем. Александр першы націснуў. Ці ёсць у яго адказ? Загадваць аддзяленнем. Вы маеце рацыю, малайчына. Падтрымайце, Надзея, свайго капітана. Об этом і речі быць не может. Сергей першым націснуў, а вось ці ёсць у яго адказ, мы зараз і даведаемся. Аб гэтым не можа быць і пытання. На жаль, крышачку не дапрацаваў, а ось Александр не раіцца са сваёй камандай, а дае правільны адказ. Аб гэтым не можа быць і мовы. На жаль, ні капітан адной каманды, ні другой не далі правільнага адказу. Пра гэтай гаворкі быць не можа. Згодны? Вось ён правільны адказ. Урэшце, Уладзімір і Ліля, ваш зорны час. Желание. Уладзімір першы. Жаданне. Вы маеце рацыю. Не даваць согласие. І зноў Уладзімір. Не даваць згоды. Ваши 2 баллы – это сделать невозможно. Лиля натиснула першая, ёсць у яе 5 секунд на роздум і няма падказак ад каманды. Мой адказ – гэта зрабіць немагчыма. І гэта правільны адказ. Малайчына, Ліля. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, усё добра атрымліваецца. Сёння прыклады для перакладу падабраны такім чынам, што адказы патрабуюцца дакладныя. Сінонімаў тут асабліва не падбярэш. Можа, акрамя загадваць, кіраваць. А вось выраз «і рэчы быць не можа» патрабуе ў сваім складзе слова «гаворка». І гаворкі быць не можа, або няма пра што і казаць. Дарэчы, пры перакладзе слова «рэч» трэба ведаць, што яно шматзначнае, і гэта неабходна ўлічваць. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды, дзякую вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Мы падводзім вынік гульні ў пераклад. 14-14. У нас пакуль нічыя. Ну а наперадзе эпізод «Тлумачым».
Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Мы гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Аднак пакуль у нас у студыі такой няма. І вось прапанова ад каманды «Баравічкі». Аддаць перавагу і права першага адказу камандзе, у якой больш дзяўчат. Дзяўчаты, вы не супраць? Не. Калі ласка, каманда «Бэмс» атрымлівае заданне першай. Увага на экран. Слова «лярд». Якое значэнне яно мае? Лярд – гэта топленае свіное сала. Кармавая расліна, род проса. Дабаўка пры ўзважванні тавару. Сергей, што вы надумалі? Хто будзе адказваць? Мы лічым, што гэта дабаўка пры ўзважванні тавару. На жаль, вунь што меў на ўвазе Владзімір, калі аддаваў права першага адказу камандзе «Бэмс». Ці ведае каманда «Баравічкі», што такое лярд, Александр? Адкажа на гэта пытанне Надзея. Дзяўчаты. А мы лічым, што гэта кармавая расліна, род проса. І зноў у нас нічыя. І адна, і другая каманда далі неправільны адказ. Слова «лярд» азначае топленае свіное сала. Паважаныя ігракі, запомніце гэта. Наступнае слова для каманды «Баравічкі». Вапна – гэта такі фальклорны персанаж, казачны змей. Вокісь кальцыю, рэчыва белага колеру. Натуральны або грашовы падатак феадалу. Александр, якія вашы меркаванні, хто будзе адказваць? На гэта пытанне адкажа Владзімір. Вапна – гэта вокісь кальцыю, рэчыва белага колеру. Скажыце, калі ласка, супрацоўнікі лясной гаспадаркі, яны карыстаюцца ў сваёй працы вапнай? На самой справе так. Вапна на рускай мове гэта гіпс, і яна ўносіцца у гадавальнікі для паляпчэння грунтовых умоў. Такі адказ грунтоўны, дзякуй, падрыхтаваны. Наступнае слова «мянушка» для каманды «Бэмс». Мянушка – гэта наждачная лапатка, якой востраць косы. Гэта прадмет, прадстаўлены для абмену. Імя, якое даюць хатняй жывёле. 5 секунд я бачу не трэба. Хто будзе адказваць, Сергей? На гэта пытанне адкажа Ліля. Наш адказ – В, імя, якое даюць хатняй жывёле. Ваш адказ правільны. Мянушка можа быць і ў чалавека, вы гэта ведаеце, калі гэта жартоўнае або канспірацыйнае імя. Наступнае слова для каманды «Баравічкі» – хабарнік. Хабарнік – гэта гаспадарчая пабудова для захоўвання агародніны. Наёмны рабочы ў памешчыцкай гаспадарцы. Той, каго падкупаюць грашыма або іншымі рэчамі. Ну што, Александр, хто будзе даваць адказ? Мы лічым, што гэта той, каго падкупаюць грашыма або іншымі рэчамі. І гэта правільны адказ. Наступнае слова для каманды «Бэмс» – ляскотка. Ляскотка – гэта драпежны звярок з каштоўным футрам. Цацка, пры дапамозе якой утвараецца перарывісты гук. Лёгкае нервовае раздражненне ад дотыку да скуры. Сергей, хто будзе адказваць? На гэта пытанне адкажа Вольга. Калі ласка. А мы лічым, што ляскотка – гэта цацка, пры дапамозе якой утвараецца перарывісты гук. Бездакорна, малайчына, Вольга. Дзеці бегалі на вуліцы з ляскоткамі. Ну што ж, урэшце апошняе слова, і яно для баравічкоў і лісічкі – суржык. Суржык – гэта невялікае сіта для прасявання мукі. Мука з сумесі розных культур. Гэта ж пернік з іржаной мукі. Лічым, што гэта невялікае сіта для прасейвання мукі. На жаль.
На жаль, давайте спытаем у Сергея і яго дзяўчат. А мы лічым, што гэта пернік з ржаной мукі. А вы чулі такое слово «тросянка»? Чулі. А вось кажуць, што сінонім да слова «тросянка» – суржык. Гэта такая мова, сумесь розных слоў. Дык што ж такое суржык, вы ўжо зразумелі, Сергей? Да. Гэта Мука, сумесі розных культур. Вось ён правільны адказ. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства. Спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды «Баравічкі» 18 балаў. Каманда «Бэмс» назапасіла таксама 18 ачкоў, нічыя. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы, папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Ну, у нас пакуль такой гульні няма, таму на чарзе каманда «Баравічкі». 6 канвертаў, Александр, вы ўбачыце зараз 6 фразеалагізмаў, у кожным па адным. Які канверт выбіраеце? Лічбу назавіце. 6. 6, калі ласка, пакіньце. Выбіцца ў людзі. Выбіцца ў людзі. Вось такі фразеалагізм, запомніце яго. Сергей, 5 канвертаў засталося, акрамя 6 выбераце любы. 3. Калі ласка, 3. Кульгаць на абедзве нагі. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. Растлумачыць сэнс фразеалагізма – гэта першае заданне. Скласці сказ з гэтым фразеалагізмам – гэта заданне другое. І згадаць сінонімы з беларускай ці адпаведнікі з рускай мовы. Фразеалагізмы з рускай ці з беларускай мовы з такім жа самым ці прыкладна такім жа значэннем. Зразумелі? У вас 30 секунд на падрыхтоўку. Ну што ж, паважаныя каманды «Бэмс» і «Баравічкі», я бачу, вы падрыхтаваліся, і першай будзе даваць адказ каманда «Баравічкі». Надзея, калі ласка. У нас быў фразеалагізм «выбіцца ў людзі». Так. Гэта значыць дабіцца поспеху якой-небудзь справе. Цудоўнае тлумачэнне. 3 балы вы зарабілі. Малайчына, калі ласка, Александр. Нягледзячы на цяжкія ўмовы, ён змог выбіцца ў людзі і стаў дырэктарам мясакамбіната. О, які добры сказ. Калі ласка, Владимир. Слово «адпаведнікі» мы змаглі придумаць толькі на рускай мове. Выбіцца ў людзі – гэта падняцца па лесвіцы. Па кар'ернай, так? Па кар'ернай. Дзякуй вам, Владимир. А яшчэ я вам дапамагу згадаць. Далеко пайти, говорят русские, так? Выйсці на арбіту, або пайсці ў гору, або прабіць сабе дарогу. Так кажуць пра тых людзей, якія пасля доўгіх намаганняў дабіліся чаго-небудзь у жыцці. Дзякуй вам вялікі. У гэтым конкурсе каманда «Баравічкі» зарабіла 9 балаў. Ну а цяпер мы будзем слухаць каманду «Бэмс». Калі ласка, Ольга. А у нас быў фразеалагізм «кульгаць на абедзве нагі». Мы вырашылі, што гэта дрэнна выконваць свае абавязкі альбо спраўляцца са сваімі абавязкамі. Вы маеце рацыю, Ольга, малайчына. Сказ склалі? Да. Сказ нам зачытае Ліля. Сергея вучоба кульгае на абедзве нагі. Вучоба Сергея кульгае на абедзве нагі. Што за Сергей такой? Ну, дапамажыце яму, калі ласка. І ўрэшце адпаведнікі і сінонімы. Адпаведнік мы знайшлі з рускай мовы. Ну, лічым
Один нашли. Через пень-колоду. І гэта добры адпаведнік, вы маеце рацыю, малайцы. А беларусы яшчэ скажуць, ні к чорту не варта, глядзець няма на што, або курам на смех, так? І каманда «Бэмс» таксама зарабіла ў гэтым конкурсе 9 балаў. Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, вы зусім нядрэнна спраўляецеся, прыводзіце цікавыя прыклады. А выразы вам трапіліся вельмі жыццёвыя. Праўда, першы з іх, выбіцца ў людзі, мы ўжываем з пазітыўным значэннем, а другі, наадварот, калі нешта не атрымліваецца. Дарэчы, уяўляецца цікавым паходжанне выразу «кульгаць на абедзве нагі». Даследчыкі мяркуюць, што ён сфарміраваўся, хутчэй за ўсё, ад біблейскага выразу «храмаць на оба калена». І падышоў Ілля да ўсяго народу і сказаў: «Ці доўга вам кульгаць на абодва калены?» Вось яно як. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 27 і 27 ачкоў. Такога ў гісторыі перадачы не было. Каб нічыя, ды на працягу ўсёй гульні. Ну а зараз мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным яшчэ і аўтара слоў. Гэта дадатковыя заданні, за якія таксама налічваюцца 3 балы. Калі жа адок працягнуць не атрымаецца, тады свой варыянт можа даць каманда «Сапернік», якая за кожны станоўчы адказ заробіць на падборы па 2 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. У нас такой зноў няма, таму чарга каманды «Бэмс». Цытуем. Першае заданне мудраслоўе. Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Падказка. Кажуць гэтую прыказку, калі даводзіцца мірыцца з абставінамі. Свайго не меўшы, кладзіся спаць. Я бачу, што адказ мае Вольга. Працягніце, калі ласка, прыказку, прачытайце яе. Свайго не меўшы, кладзіся спаць, не еўшы. І гэта правільны адказ. Малайчына 3 балы зарабіла. Чарга каманды «Баравічкі». Так кажуць, калі каму-небудзь не шанцуе. Ты на гару, а чорт за... Ну што ж, каманда «Баравічкі», бачу, Надзя будзе адказваць, так? Калі ласка, Надзея. Ты на гару, а чорт за нагу. І гэта правільны адказ. Дзе вашы апладысменты? Малайчына, Надзея, малайчына, напэўна, сустракала такую прыказку, так, у жыцці? Так. Ну што ж, цяпер музычнае заданне спачатку для каманды «Бэмс». Увага на экран. Добрый вечер, девчиначка, куда идешь? Скажешь ты мне правдочку, где живешь? Добрый вечер, девчиначка, куда идешь? Скажешь ты мне правдочку, где живешь? Я живу на речке для воды. А вам трэба працягнуць радок. Ці ёсць адказ у каманды «Бэмс», Сяргей? Ці з'яўляецеся вы аматарамі творчасці ансамбля «Песняры»? Складана. Песняроў любяць, скажа Сяргей, аднак з песняй ёсць цяжкасці. Да. Давайте спытаем у другой каманды. Калі ласка, Александр, ці ёсць у вас чалавек, які можа працягнуць радок гэтай песні? Таксама. Не, вось Владимир кажа, каб сучасная, дык працягнуў бы, а гэтую не ведаю. Ну давайте паслухаем, як жа спявалі песняры. Добрый вечер, девчиначка, куда идешь? Скажешь ты мне правдочку, где живешь? Добрый вечер, девчиначка, куда идешь? Скажешь ты мне правдочку, где живешь? Я живу на речке для воды, збудававши хаточку з лебяды. Зразумелі, збудаваўшы хатачку з лебяды, выконваў ансамбль «Песняры» гэтую песню, а вось яе назву дасць нам каманда «Бэмс». Гэта песня называецца «Я жыву ля рэчанькі ля вады».
На жаль, Лиля, на жаль, не так называется песня. Магчыма, Александр и его команда дадут правильный отказ. На гэта пытанне адкажа Владимир. Калі ласка, Владимир. Дык гэта таксама цяжкае пытанне, але мы думаем, што гэта песня называецца «Добрый вечар, дзяўчына». Добрый вечер, дзяўчыначка, куда идешь? Так, по першым радку называется песня. 2 баллы у свою скарбонку поклала команда «Боровички» на подборы. Ну что ж, цяпер музычнае заданне для вас, паважаныя аматары лесу і роднага слова. Ой, ой, речанька, речанька, ой, чаму ж ты не полная? Люли, люли, люли. Ой, чаму ж ты не полная? Чаму ж ты не полная? І ўсё, а вам трэба працягнуць. Чаму ж ты не поўная? Калі ласка, ёсць адказ? Калі ласка, Надзея? З берагамі роўная. Папраўцеся, з беражком? Нероўная. Нероўная, А як жа гэта неров- правільны адказ. І А Владимир... як жа мне роўнай быць, з беражкамі роўна плыць, і там далей... А каб яшчэ і праспяваў, дык увогуле б не 3, а 4 балы зарабіў. Дзякуй вам вялікі, 3 балы вы ўжо зарабілі. Назву песні дасце? Ой, рэчанька, рэчанька. І гэта правільны адказ. Яшчэ 3 балы вам. Беларуская народная песня выконвае ансамбль «Беларускія песняры». Наступнае заданне для каманды «Бэмс». 100 разоў шукай другой красы, а тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, Гавары са мной па-беларуску. Малайчына, малайчына, Ліля. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, як жа называецца гэты верш? У вас ёсць 5 секунд на роздум. Калі ласка, Сергей. Гавары по-беларуску. Гавары са мной па-беларуску, гэта правільны адказ. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. І ўрэшце трэба назваць аўтара. Беларуская паэтэса нарадзілася ў 1948 годзе на Піншчыне. Яна ж напісала верш «Ты пакліч мяне, пазаві». Вользе слова даю? Янішчыц. Янішчыц прозвішча гэтай паэтэсы, а завуць яе Яўгенія. Яўгенія Янішчыц, 3 балы налічылі вам. Ну што ж, паважаныя баравічкі, заданне вам нелёгкае. Як ты дорага мне, моя родная мова, мілагучная, звонкая, спеўнае слова. Ты калісьці з калыскі мяне падымала і вучыла ў бацькоў на руках гаварыць. У жыцці маім слова найпершая мама, і цяпер для мяне сама... Калі ласка, спрабуйце, хто у нас будзе? Быў варыянт даражэй гаварыць, але гаварыць на радок Не вышэй. гаварыць. На жаль, вы не далі свайго варыянта. Давайте спытаем у другой каманды. У жыцці маім слова найпершая мама, і цяпер для мяне сама міла гучыць. Дзякуй вам вялікі. 2 балы вам аддаю на падборы, вы іх зарабілі, яны вашы. Каманда Баравічкі, вам трэба назваць верш. Родная мова. Родная мова, Надзея. І гэта правільны адказ. Малайчына, 3 балы ў скарбонку баравічкоў. І ўрэшце трэба назваць аўтара. Народны паэт Беларусі, перакладчык, фалькларыст, грамадскі дзеяч. Нарадзіўся ў 1931 годзе ў Лагойскім раёне Мінскай вобласці. Калі ласка, ёсць адказ? Аўтар? Аўтар гэтых радкоў Ніл Гілевіч. Гэта правільны адказ. 3 балы ў вашу скарбонку, малайчына. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда Баравічкі, у іх 44 балы, а каманда Бэмс назапасіла 41 бал. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі, разам запомніліся вам надоўга, вам у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове.
На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.